Кузьма Чорны. Пошукі будучыні. Першая частка. Раздзел 1.9. Дзень за днём і месяц за месяцам. Зіма за восенню. Нарэшце буйная кропля вады ўпала марозлівым сонечным днём са страхі. Неба было такое ж сіняе, як і высокае. Але пад ім яшчэ на ўсе палявыя прасторы ляжалі вышэйшыя за рост чалавека пласты перамерзлага снегу. І да вясны, і да лета яшчэ далёка было. А яшчэ далей да зорнага мігцення на вераснёвым небе. Тады будзе год, як ён, гэты ціхманы Кастусь Лукашевіч, асталяваўся тут, у Сумлічах. Але сонца ішло ўжо высока, і здавалася, што вось неўзабаве над бліскучай разлегласцю снягоў цвыркне першы жаўранак. Начамі свяціў месяц, поўны і даўгавечны. У такія ночы, кажуць, ведзьма, натанцаваўшыся з вечара да поту, ратуецца ад гарачыні тым, што кладзецца спаць на голым таку, а пад дзень мерзне і накрываецца бараной. Колькі разоў Кастусь гаварыў на досвідку Вольцы, каб яна ішла на ток грэцца пад барану, ведзьме пад бок. І колькі разоў яна называла яго за гэта ведзьмаком. Гэта не былі жарты сталых людзей, бо вельмі многа тут было дзіцячай наіўнасці. Але і дзіцячага тут было мала. Мала было і сталага. Для іх яшчэ не прыйшоў час знайсці сваю сталасць у іхняй блізасці адзін да аднаго. У той меры, у якой ішоў час, ён рабіўся больш маўклівы, чым гаваркі. Яна ж любіла, калі ён жартаваў, і рагатала яшчэ загадзя. Можна было падумаць, што гэта фармуецца натура вясёлая і нават легкадумная. Аднак жа ён бачыў, што нешта як бы ляжыць у яе на душы, і што ў вачах яе вялікая задума. Раз яна сказала: «А ўжо вельмі доўга вайна цягнецца, а ад бацькі ні разу пісьма не было. Я ўжо ведаю, што яго няма жывога». Адкуль жа яна можа ведаць? Вось ён дык ведае, што яго бацькі ўжо няма. Як гояцца раны зямлі. Зяе ямінамі разварочаная рыдлёўкамі зямля. Або ляжыць перад чалавечымі вачыма земляное калецтва. Калі пройдзе па ёй, як гэта сёння, у нашы ганебныя для чалавецтва дні ганьба чалавечага генія танк. Стварэнне чалавека дзеля смерці чалавека. Або крывавыя раны зямлі, прабітыя бомбамі. Чорная зямля па краях. І дзеля напамінку чалавеку, што ён горш за звера і жывёлу, травіна, прыліплая да земляной раны. Сонца сушыць скалечанае месца, лошчуць дажджы, абвяваюць вятры. Ідзе час. І няма калецтва. Ужо ўсё зарасло травой. Ужо і дрэўца пасеялася і ўзышло. Расце ўсё вышэй, і ўжо здалёк відно. І на месцы, дзе зяла рана, красуе хараство. І, здаецца, ніякае ўтрапенне не кране тут жыцця прыроды і чалавека. Вялікі доктар час спакойна і безупынна ідзе па свеце і лечыць, і гоіць. Скруха і смутак тупелі і ўсыхалі. Яны ішлі да свайго поўнага знікнення. Кастусь і сам стараўся гнаць ад сябе думкі аб нядаўным мінулым. Праца ўраўнаважвала яго душу.
Цяпер ён рыхтаваў немудрашчую волечыну гаспадарку да вясны. Льга думаць, што ён у гэты час свае маладосці вельмі мала закідаў думкі далёка наперад. Вельмі можа быць, што тут і пачыналася яго шчасце. Прынамсі, цяжкая паняверка не гняла яго душы і не сеяла ў ёй смутку. Чалавек меў радасць ад усяго таго, што рабіў кожны дзень. Так гартавалася і яго дужасць. Ён браў у пуні на плечы цэлы мех збожа і сумысля праносіў перад вокнамі хаты, каб волечка бачыла, што ён за чалавек. Тая ж волечка быццам бы старалася патрапляць яму ў тон. Ён не любіў, калі яна бывала нудная. Ты зноў раскоглілася, баба дурная. Бацька піша мне шле, а возьме і сам калі-небудзь з'явіцца ў хаце. Лепш бы пайшла паглядзець карову, можа, яна цяліцца скора будзе. А хіба я магу пазнаць, калі яна там будзе цяліцца? Дык навучыся пазнаваць, калі хочаш быць добрай гаспадыняй. А хіба яна хацела ці не хацела быць гаспадыняй? Яна жыла так, як жылося. Так жа было і з ім. Яны абое належалі да таго пакалення, якое не ведала сапраўднага маленства. Але затое перад імі стаяла ўжо іхняя маладосць. А каб хто ім сказаў, што другое пасля іх пакалення, іх дзеці, ужо і маладосці мець не будуць, што іх маладосць з'есць чужы прышэлец? Хіба была б у іх вера ў гэта? Яны ж так моцна якраз цяпер пачыналі адчуваць блізасць усемагутнай маладосці. Прыйшла і прайшла вясна. Кастусь узараў усё і пасеяў. Грошы за таго вольчынага коня ляжалі ў прыскрынку разам з тым золатам. Прыйшло лета. Удваіх з волькай яны жалі дзень пры дні. Ужо аднекуль з лесу ці з саду на ржышча пад свежы сноп заляцеў жоўты лісток. Першая яна заўважыла яго. «Глядзі, глядзі, восень!» І ўздыхнула. Ён адагнуўся ад жніва і сказаў: «Калі я сюды прыехаў, восень была пазнейшая. Каб хто бачыў, як яны паглядзелі адно аднаму ў вочы. Добра, што прыйшла восень, а яшчэ лепш, што ўсё мае свой час». Пасля жніва ён пачаў угаворваць яе не шкадаваць той грошай за коня і набраць крамніны на плацце. Доўга ішлі гэтыя ўгаворы. А нарэшце, ужо такі ў сапраўдную восень ён убачыў яе ў новай сукенцы. Гэта праўда, што чалавеку прыгожвае рэчы і свет. Але і яны не так сабе існуюць навакол чалавека. Трэба было паглядзець збоку, як ён накідаў яе вачыма. Цяпер нават ён як бы і пабойваўся яе. Яна сваім жаночым пачуццём угадала гэта і старалася быць пры ім у тым старым зношаным адзенні. А пасля стала ўгавораць яго набраць і сабе новай крамніны. Грошы яшчэ былі. Як гэта? Ён сам не здолее прыадзецца? Гэта не быў пусты гонар. Гэта ён ужо адчуў у сабе мужчыну. Якія яны, аднак жа, сталі за гэты нядоўгі яшчэ час. Усю восень ён наймаўся на чужую работу з канём, а раней зімою выфранціўся сам.
Купіў ён блучковую хустку і чаравік і пачаў саромецца глянуць ёй у вочы. І зноў было нядобра. Яна адчувала, што яна першая павінна нешта такое сказаць і зрабіць, каб усё стала зноў на сваё месца. Але як і што? Гэта была пакута. Надыходзіла новая пара ў іхнім жыцці. Яны не спяшаліся ёй насустрач. Яно само ўсё ішлося, а яны мелі радасць ад свае кожнадзённасці. Зноў вясна, зноў ён араў і сеяў. Пасля вясны будзе лета. Так і новыя падзеі прыйшлі. Канчалася вайна, а з-пад Сумліч згінулі паны. Кастусь вазіў з панскага лесу дрэва не таму, што надумаўся на месцы старой нявадаўскай хаты або дзе інакш будаваць новую, а таму, што ўсе вазілі дрэва. Ён складаў яго на вуліцы, і к лету перад вокнамі нявадаўскай хаты навалена было бярвення да самых гэтых вокон. Так ён пакінуў быць выгнанцам і бяздомнікам і стаў тубыльцам тут. Ужо яму здавалася, што ніколі і не было такога часу, што ён жыў дзе-небудзь інакш. Поле добра радзіла. Нават ужо і клянок, пасаджаны ім дзеля забаўкі на Нявадавым двары ў першы год прыезду сюды, рос і ўкараняўся. Прыйшло юнацтва і сталасць натуры. Волечка была ужо мажная і павальнейшая ў рухах. І калі ён называў яе не Волька, а Волечка, яна чырванела і бянтэжылася. Тым жа летам гэтая саромлівасць паміж імі дайшла да найвышэйшага свайго пункта. Ці не сам лёс прывёў яго сюды, каб ён дзеля яе і клён каля бацькаўскай хаты пасадзіў, і поле ратаваў ад дзікай травы, і падтрымаў яе ў тым яе адзінокім сіроцтве, і сам пачаў тут станавіцца на ногі. Нашто ж было ім дзе-небудзь інакш шукаць тае невядомасці замест ужо знойдзенага шчасця? Канчалася лета. І хоць далёка яшчэ было да верасня месяца, але зорная ноч была падобна на тую, калі ён тады прыехаў сюды. Абое яны стаялі моўчкі каля свае хаты і як бы слухалі цішыню. Калі яго рука злавіла яе плячо, яна хістанулася да яго, як бы цвёрда ведаючы, што вызначанага не пераступіш, і што ёй не можна быць далёка ад яго. І абодвум ім жыццё стала вялікім шчасцем.